Вітаю, сябры! З вами ізноў Анархія проста. Проект, у якім я расказваю, як будзе працаваць анархісцкае грамадства будучыні. І вось мы дабраліся ўжо да 5-го пытання ад падпісчыка. Калі будуць людзі, якім усё роўна на абмеркаванне грамадскіх пытанняў, ці змогуць яны дэлегаваць свой голас, ці ён проста не будзе ўлічвацца? Зараз будзем разбірацца. Анархісцкі лад уяўляе сабой камбінаванне прамой і прадстаўнічай дэмакратыі за істотнай перавагай прамой. Это значит, что все основные и самые важные пытанні грамадстве будут выражаться шляхам прямого волевыяўлення людей. Яно можа набываць розныя формы у залежнасці ад патрэбаў моманту, наяўнасці ресурсаў і характару вырашаемага пытання. Это можа быць народны сход з абмеркаваннем, рэферэндум, інтэрнэт-галасаванне і гэтак далей. Анархісты не прызнаюць прадстаўнічую дэмакратыю па 3 галоўных прычынах. Першае. Мы не верим, что один человек может полновартостно и шчыра представлять интересы десятков, ці нават сотен тысяч. Это попросту немагчыма. Другое. Празмерная самастойнасць і непадкантрольнасць дэлегата-дэпутата открывае для яго шырокі прастор для дзеянняў у сваіх уласных інтарэсах. Парламенцкая сістэма дае магчымасці куплі дэпутата алігархамі і буйнымі карпарацыямі, што адбываецца паўсюдна. Трэцяе. Парламенцкая дэмакратыя зводзіць удзел грамадзян у палітыцы да сімвалічнага ўзроўню, абмяжоўваючы яго кіданнем бюлетэня ў урну раз на 5 гадоў. То бок парламенцкая дэмакратыя, хаця і відавочна лепш, чым аўтарытарызм, усё ж такі па-ранейшаму з'яўляецца формай улады меншасці. Структуру ж прыняцця рашэнняў пры анархізме можна абазначыць у выглядзе піраміды, дзяленне якой абазначаюць важнасць прымаемых пытанняў і колькасць людзей, якія удзельнічаюць у іх абмеркаванні. На самым нізе самыя важныя пытанні. У іх рашэнні будзе ўцягнутая найбольшая колькасць людзей. Гэта пытанні вайны і міру, бяспекі, стратэгічныя пытанні развіцця эканомікі, пытанні прыняцця асноўных законаў. У сярэдзіне меней важныя бягучыя пытанні. Вырашаць іх будзе праслойка менеджераў, непасрэдна абраных народам. Можна назваць іх пастаяннымі камісіямі. Яны будуць вырашаць пытанні працы сацыяльных служб, жыццядзейнасці гарадской інфраструктуры, арганізацыі супрацы з іншымі камунамі, магчыма, сачыць за выкананнем рашэнняў агульных сходаў. То бок усё тое, дзеля чаго немэтазгодна кожны раз збіраць народны сход ці праводзіць рэферэндум. І на трэцім узроўні зусім невялікая група людзей, якіх абіраюць са сваіх шэрагаў ужо камісіі, якая будзе займацца чыста тэхнічнымі, дробнымі пытаннямі, умоўна кажучы, вырашаць, у які колер фарбаваць скамейкі, дзе і колькі дрэваў высадзіць, займацца арганізацыяй мерапрыемстваў, выконваць невялікія рэгулятарныя функцыі. Абодва ўзроўні мусяць быць пастаўлены пад пастаянны кантроль грамадства. Яны мусяць даваць рэгулярныя справаздачы аб сваёй дзейнасці і быць максімальна адкрытымі для крытыкі і прапановаў. У іх мусіць адбывацца частая ратацыя. Тут трэба дадаць, што гэтая схема будзе працаваць для адной структурнай адзінкі анархісцкага грамадства – камуны, у якой можа быць як 50 чалавек, так і 1000. Камуны ж могуць аб'ядноўвацца ў федэрацыі, а іхнія органы кіравання уступаць у даволі складаныя ўзаемаадносіны між сабой. Таму гэтая схема, вядома, спрошчаная і будзе істотна змяняцца і адаптавацца пад канкрэтныя гістарычныя абставіны. А зараз да адказу на пытанне. Наколькі мэтазгодна ў такой мадэлі ствараць яшчэ адзін інстытут дэлегавання свайго голасу? З нашай схемы бачна, што кожны новы слой дэлегатыўнай дэмакратыі – гэта яшчэ адзін бюракратычны інстытут, які стварае пэўную аліенацыю чалавека ад працэса прыняцця рашэнняў. Такія інстытуты, як бачым, для функцыянавання грамадства пакуль неабходныя, аднак анархізм іх максімальна абмяжоўвае. І каб пазбегнуць аліенацыі, кладзе асноўны цяжар прыняцця рашэнняў на органы прамой дэмакратыі, то бок на само насельніцтва. Аднак зразумела таксама і тое, што 100% людзей ніколі не будуць прымаць удзел у палітыцы ці грамадскіх сходах. Такога не было нават у самых лепшых прыкладах самакіраванага грамадства. Заўсёды будуць тыя, хто не захоча нічым займацца і не цікавіцца грамадскім жыццём. Іх можа быць 1%, можа быць 50%. Дазволіць гэтым людзям дэлегаваць свой голас, гэта значыцца надзяліць яшчэ адну праслойку дэлегатаў, хай невялікай, але уладай. Гэта значыць стварыць яшчэ адзін інстытут прадстаўнічай дэмакратыі там, дзе гэтага можна было пазбегнуць.
Мне падаецца, што пытанне дазволу ці недазволу для апалітычных людзей дэлегаваць свой голас будзе вырашаць канкрэтна кожная адміністратыўная адзінка. Можа, якому-небудзь грамадству гэта і падасца разумным ходам. Аднак упэўнены, што такіх рашэнняў па магчымасці трэба пазбягаць. Не ісці простым шляхам прадстаўнічай дэмакратыі, а наадварот, заахвочваць людзей прымаць удзел у грамадскім жыцці, у абмеркаванні і ў прыняцці рашэнняў. Выкараняць апалітычнасць і абыякавасць, не даваць людзям простую індульгенцыю. Дэлегуй свой голас і за цябе вырашыць нехта іншы. Наадварот, крытыкаваць тых, хто самавыдаляецца ад прыняцця рашэнняў і ў той жа час ствараць на народных сходах добразычлівую і інклюзіўную атмасферу, каб людзям хацелася туды прыходзіць. Актыўнасць насельніцтва ў органах самакіравання – гэта галоўная страхоўка ад з'яўлення класу бюракратыі і рэстаўрацыі старога ладу. А я працягваю чакаць вашыя пытанні. Калі ласка, не забывайцеся ставіць лайкі. Гэта вельмі дапаможа таму, каб відос пабачылі болей народу. Падпісвайцеся на канал Радикс і на мае старонкі ў соцсетках. З вами быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.